Я ўзыходжу на двор, я кажу ёй: «Са святам!» І цалую знаёмыя родныя вусны, і бяру пад руку, і іду з ёй у хату, дзе ад прыпечка б'е дух гарачы капусны. Я гляджу ёй у вочы, што свецяцца шчасцем, гладжу рукі сухія, прапахлыя зеллем, і хілюся да сэрца, а трэба б упасці перад ёй, нядужай, сівой, на калені. Вочы маці, у доўгія зімнія ночы вы над намі вясёлымі зоркамі ззялі, вы ў нясцерпнай дрэмоце зліпаліся на вочы і ўсё ж усміхаліся нам, забаўлялі. Рукі маці, вы ў працы не зналі прынукі, вы насілі штогод мазалі, як бабіны, вы ажнылі ўвечары, мілыя рукі, спавіваючы нас перад сном галубіным. Сэрца маці, наш боль быў тваім, не іначай. Сорам наш ты насіла вялізарным горам, кропля ж кожная радасці светлай дзіцячай напаўняла цябе, разлівалася морам. А цяпер ёй адно б на сынка наглядзецца. Жаль і горач і боль мне душу працінае. Як жа позна, як позна, любімыя дзеці, мы няўдзячнасць сваю разумець пачынаем.